Вітаю всех на канале Монеты банкноты Республікі Беларусь. У сённяшнім відеооглядзе хацеў паказаць вельмі цікавую падборку бракаў, якія набыў за апошні час. Тут у нас беларускія манеты, но ёсць одна вось такая монета яшчэ савецкага перыяду. Давайте разглядзім данные монеты, пачынае ад самого вялікага номіналу до самого малого. Першая монетка, самая цікавая, которую я набыў за апошні час, гэта у нас 2 рублі, называется сачавіца. Гэта ідзе монета у нас чаканка надвойчы высечанай на рыхтоўцы, яе двойчы высеклі і атрымаўся такі вот цікавы брак. На сённяшні дзень знойдзена таких 3 экземпляру, 2 из 3 знаходзяцца ў мяне. Такая дастаткова цікавая монетка. Бачна, што высечана двойчы. Наступная монетка у нас гэта монета. Гэта раскол штэмпелю, поўны раскол штэмпелю. На сённяшні дзень знойдзена уже дастаткова. То есть, як мінімум, недзе от 5 до 10 штук. Будзе больш, потому что гэта расколы. Тут у нас уже новый штемпель, точнее, новый герб 21 году. Далей у нас ідзе 2 рублі. Гэта маскоўская чаканка ідзе са старым яшчэ гербам. Тут у нас ідзе выкус. Далей у нас ідзе рублі ідуць. Тут у нас таксама гэта яшчэ або літоўская, або славацкая чаканка. Тут у нас ідзе вось такі невялічкі выкус. Таких дастаткова шмат знойдзена, недзе более 60 або 70 ўжо штук з адзінарным выкусам. Таксама вот у нас ідзе з адзінарным выкусам рубель. Тут крыху менш ідзе у нас выкус. Давайте паглядзім. Бачна, што крыху менш. Далей у нас шла вот такая вось десяточка. Ну, у нас тут ёсць саоснасць. Таких будет знойдзена шмат. Ну, крыху пазней. Тут таксама у нас ідзе ўжо ідзе новый герб, то есть 21 году, маскоўская чаканка. Потым далей ідзе такая вот нарыхтовачка. Это уже новая нарыхтовка маскоўскай чаканкі. Маскоўская, точнее, не чаканкі, а маскоўская монетного двору. Вось такая вот от 10 копеечек. Такая цікавая нарыхтовачка. Тоже знойдзена яшчэ, прабачце, знойдзена, ну, штук 5-6 точно ёсць. Ёсць яшчэ або славацкая, або літоўская чаканкі, такі нарыхтоўка, а это уже ідзе маскоўская. Далей у нас ідзе вот такая вот пятерочка. Таксама ёсць саоснасць. Сейчас побачым. Крыху вот так вот. І невялічкая саоснасць. Так, яшчэ раз. Ось, невеличкая соосность есть. Это шла таким, скажем, бонусом. Вот эти 2 монетки разом я набыл. Тому набывал в основном эту десяточку. Это просто она шла бонусом. Пробачьте. Далее идет вот такая вот советского периода. Это пятерочка, пробачьте. И с таким вот невеличким расколом штемпелю. Я ее набыл, как перепродать. Я збираю в основном гэта. Ідуць бракі банкнот Республікі Беларусь або монеты Республікі Беларусь. Таксама з бракамі. Савецкага перыяду я не збіраю, я набыў, таму што яна каштавала не так дорага, танна, так называем. Вось, і вырашыў набыць, каб яе перапрадаць. Савецкага перыяду бракі я не збіраю. Вот такі быў відеоогляд цікавы. Каму спадобалася, ставьте падабайкі і до сустрэчы. Побачимся.